У Гомельской центральной городской библиотеки имя Герцена отбылась литературная вечерина поэтов со Светлогорска Софьи Шах и Изяслава Котлярова. Гэты семейный тандем уваходит в союз письменников Беларуси. Софья Шах – автор больше як 20 поэтичных сборников. Пишет для детей и дорослых, переважно на белорусской мове. Активно публикуется в республиканских газетах и литературно-мастацких часописах. Изяслав Котляров – член Белорусского союза журналистов, перекладчик мастацтвазнаўца, аўтар шматлікіх публікацый на тэму выяўленчага мастацтва. Яго пяру належаць больш як 30 паэтычных зборнікаў. Ён актыўна друкуецца на старонках літаратурна-мастацкіх выданняў у Беларусі і за яе межамі. На творчым вечары светлагорскія паэты прадставілі свае новыя кнігі лірыкі «Зіхатлівая міласць» Софьі Шах і «Рэха кліча» Ізяслава Котлярова. У гэтыя аўтарскія зборнікі ўвайшлі вершы, вянкі санетаў і паэмы. Эти книги, да, они для взрослых читателей, для читателей, которые чувствуют собственную душу, ощущают свое личностное отношение к жизни, ну и хотят в каждом будничном дне ощущать что-то присутствие вечного, неизменного, постоянного.